З аптэк узнік вядомы прэпарат жалеза. У горадзе ладзяць масавыя правяранні кіроўцаў аўтобусаў. Чым атака на склады Wildberries пагражае беларусам? Хрэнін падключыўся да адпраўкі нерадзівых аграрыяў у войска. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму Белсат онлайн. Сёння раніцу ў Менску на праспекце Жукава адбылася аварыя з удзелам грамадскага транспарту. 25-гадовы кіроўца таксоўкі урэзаўся ў спадарожны аўтобус МАЗ. У выніку ДТЗ кіроўцу легкавіка і 34-гадовага пасажыра даставілі ў шпіталь для медычнага абследавання. У аўтобусе ніхто не пацярпеў, пасажырам і кіроўцу дапамога медыкаў не спатрэбілася. На месцы здарэння працавалі супрацоўнікі ДАІ Маскоўскага раёну, якія цяпер высвятляюць прычыны і абставіны здарэння. А на 30-м кіламетры ўнутранага кола Менскай кальцавой дарогі адбылася незвычайная аварыя. 42-гадовы кіроўца «Фіята» з прычэпам не вытрымаў бяспечнай дыстанцыі і сутыкнуўся з трактарам «Беларус», які рухаўся наперадзе таксама з прычэпам. У выніку сутыкнення прычэп легкавіка перакуліўся і праезную частку засыпала дурніцамі. На шчасце, у аварыі ніхто не пацярпеў. Пашкоджанне атрымалі толькі транспартавыя сродкі. На месцы здарэння працавалі супрацоўнікі ДАІ Маскоўскага раёну. На гэты момант дарогу расчысцілі і рух па кальцавой цалкам аднавілі. А на трасе Р-28 пры ўездзе ў Менск адбылася чарговая аварыя. Каля прыпынку Менскае мора легкавы аўтамабіль перавярнуўся на дах. Гэты адрэзак дарогі добра вядомы небяспекаю дождж. Праз вялікую лужыну на павароце машыны тут заносяць рэгулярна. Летась на гэтым участку нават усталявалі абмежаванне хуткасці падчас ападкаў да 80 км за гадзіну. Аднак і гэтая захада не дапамагае. Будьце уважлівыя. У ноч на 22 ліпеня Расію атакавалі украінскія беспілотнікі. У выніку удараў буйныя пажары ўспыхнулі на хабах кампаніі Wildberries у Краснадары і Нявіннамыску Стаўрапольскага краю. Мясцовыя жыхары паведамлялі аб прыблізна 30 выбухах. Акрамя складоў, пад удар трапіла нафтабаза ў Армавіры, дзе таксама пачаўся вялікі пажар. Гэта ўжо не першы такі выпадак. Некалькі дзён таму праз атаку беспілотнікаў гарэў склад гэтай жа кампаніі ў Тамбоўскай вобласці. Удары беспілотнікаў па найбуйнейшых лагістычных цэнтрах Wildberries, у Электрасталі і Катоўску могуць каштаваць маркетплейсу да 100 мільярдаў расійскіх рублёў. Гэта амаль 1,5 мільярда долараў. Пад ударам апынуліся і сотні беларускіх прадаўцоў, чый тавар проста згарэў. Клічце сяброў бізнесоўцаў да экранаў. Будзем разбірацца, ці рэальна атрымаць кампенсацыю і што трэба рабіць ужо цяпер. Кіраўніца кампаніі Wildberries Тацьяна Кім абяцае выплаты, але папярэджвае, чакаць давядзецца як мінімум месяц. Аднак юрысты сцвярджаюць, што маркетплейс можа паспрабаваць спісаць усё на абставіны непераадольнай сілы. Але тут ёсць важны нюанс. У беларускай версіі аферты атакі беспілотнікаў на склады ў Расіі не прапісаны як форс-мажор. Гэта значыць, што ў судзе кампаніі давядзецца вельмі сур'ёзна даказваць, чаму яна не нясе адказнасці за страчаную маёмасць. Што рабіць беларускім прадаўцам? Юрысты даюць пакрокавую інструкцыю. Фіксуйце рэшткі, тэрмінова выгружайце з асабістага кабінету ўсе справаздачы на конт тавараў, што былі на атакаваных складах. Здымайце ўсё на відэа, усе дзеянні на парталі ад уваходу да спампоўвання дакументаў. Фіксуйце на відэазапіс і захавайце скрыншоты. Афармляйце вяртанне, складзіце спіс страчанага тавару паводле рынкавага кошту і адпраўце афіцыйнае патрабаванне аб вяртанні або кампенсацыі. Не чакайце, што маркетплейс сам усё падлічыць і аўтаматычна верне грошы. Не падпісвайце новых справаздачаў без правярання і ні ў якім разе не пагаджайцеся з тым, што гэта быў форс-мажор. Гаворка пра гіганцкія сумы, і маркетплейс будзе змагацца за кожны рубель. Калі хочаце ўратаваць грошы, дзейце проста цяпер. З 1 жніўня ў аэрапорце Каіру ў пілотным рэжыме запрацуе сістэма электронных візаў. Замест папяровых налепак у пашпарт турысты будуць атрымоўваць QR-код, які трэба паказаць на пашпартным кантроле. Аформіць яго можна праз сайт, мабільную праграму ці тэрмінал у аэрапорце. Аплата прымаецца толькі банкаўскую карткаю. Кошт візы застаецца ранейшы – $30. Пры гэтым для беларусаў, якія ляцяць у Хургаду ці Шарм-эль-Шейх, правілы пакуль не змяняюцца. Там захаваюцца папяровыя візы і бясплатны сінайскі штамп да завяршэння тэставання сістэмы ў сталіцы. З беларускіх аптэк цалкам знік папулярны безрэцэптурны прэпарат для лекавання і прафілактыкі анеміі Феретап Комп. Паводле фармацэўтычных сервісаў, лекаў няма ў наяўнасці ні ў адной аптэцы краіны. Пакупнікі вымушаныя шукаць аналагі, ехаць па іншыя прэпараты ў суседнія гарады ці замаўляць з Расіі. Чыноўнікі абяцаюць, што вяртанне прэпарату ў аптэкі чакаецца не раней за кастрычнік.
Беларускі актывіст у Варшаве Ілля Дабратвор выклікаў абурэнне сярод беларускіх эмігрантаў, прапанаваўшы надрукаваць майкі з надпісам «Я не украінец, я беларус» і перакрэсленым сцягам Украіны. На думку аўтара, гэта нібыта дапаможа пазбегчы нападу ў Польшы, дзе беларусаў часта блытаюць з украінцамі. Ідэя сустрэла жорсткую крытыку з боку як украінцаў, гэтак і беларусаў. Нашыя суайчыннікі назвалі ініцыятыву ганьбаю, заахвочваннем шавінізму і распальваннем варожасці, падкрэсліўшы, што сапраўдная салідарнасць вымяраецца падтрыманнем, а не спробамі адсядзецца з краю. У беларускім сегменце соцсетак разгарэлася спрэчка праз адсутнасць сродкаў жаночай гігіены на запраўках «Беларуснафты». Пасля віруснага допісу ў трэц на абурэнне кліентак афіцыйна адказалі ў самой кампаніі і міністэрстве гандлю. У Беларуснафце патлумачылі, гігіенічныя тавары ёсць на 514 АЗС 570, а галоўная прычына іх адсутнасці на астатніх станцыях нізкі попыт, праз які прадукцыя раней проста ляжала неліквідам. У Марк дадалі, што парушэння тут няма, бо ствараць асартыментны пералік законнае права самога прадаўца. Аднак пасля хвалі абурэння сетка АЗС мае права вывучыць запыты пакупнікоў і дадаць сродкі гігіены ў пастаянны спіс. Пішыце ў каментарах, ці сутыкаліся вы з такою праблемаю. Міністэрства абароны і ваенкаматы запусцілі экстранную кампанію прызыву войска парушальнікаў працоўнай дысцыпліны. Цяпер работнікаў сельскай гаспадаркі, злоўленых на п'янстве ці крадзяжах, а таксама чыноўнікаў, абвінавачаных у правале ўборачнай кампаніі, будуць адпраўляць на паўднёвую мяжу з Украінаю. Механізм ужо працуе. Пасля паскоранай тыднёвай падрыхтоўкі іх накіруюць шараговымі ў лясныя масівы пад камандаванне сілаў спецыяльных аперацыяў. Ваенкамы праводзяць тэрміновыя нарады з мясцовымі ўладамі для пошуку такіх работнікаў у аграпрамысловым комплексе. Нагадаем, такія беспрэцэдэнтныя захады. Гэта вынік наўпроставага даручэння Александра Лукашэнкі, якое ён агучыў учора на нарадзе ў пытаннях жніва. У горадні ДАІ праводзяць маштабныя рэйды для правярання гарадскога і прыгараднага пасажырскага транспарту. Інспектары кантралююць тэхнічны стан аўтобусаў, выкананне рэжыму працы кіроўцаў і выкарыстанне рамянёў бяспекі. Самыя частыя парушэнні – гэта тэлефонныя размовы за стырном, праезд на чырвонае святло і непрышпіленыя пасажыры. У ДАІ нагадваюць, штрафы за непрышпілены рэмень пагражаюць не толькі кіроўцам, але і самім пасажырам. Акрамя таго, падчас правяранняў інспектары прымусова вызваляюць спецыяльныя паркоўкі для аўтобусаў, заблакаваныя легкавымі машынамі. На гэтым мы сёння ставім кропку, стаўце лайкі і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.